У параўнанні з моцнымі цэнтралізаванымі манархіямі заходняй Европы Рэч Паспалітая з'яўлялася унікальнай дзяржавай. Шырокія залатыя вольнасці шляхты ды магнатаў сталі адметнасцю дзяржаўнага ладу нашага гаспадарства. Паспалітая шляхта лічыла такую сістэму выключнай і непаўторнай, таму бараніла яе ўсімі магчымымі спосабамі. Але чым насамрэч былі шляхецкія вольнасці? Сведчаннем дэмакратыі альбо прадвесніка манархіі? У 17 стагоддзі ўсе каралі і вялікія князі Рэчы Паспалітай імкнуліся тым ці іншым спосабам абмежаваць правы шляхты, тым самым узмацніўшы сваё становішча. Але любыя памкненні такога кшталту успрымаліся палітычным людам краіны як рух да дыктатуры і сустракалі моцны адпор. Здаралася, справа даходзіла нават да рокашаў, узброеных паўстанняў шляхты супраць манарха. Адным з самых знакамітых правоў шляхціча было «liberum veto» альбо «свабода забароны». Згодна з ім, любая пастанова на сойме павінна была прымацца адзінагалосна, і калі нават адзін пасол быў супраць, рашэнне не прымалася і сойм прыпыняўся. Liberum veto – слынная формула забароны прыняцця некага рашэння, яна зыходзіла з духу шляхецкай дэмакратыі, калі все прадстаўнікі шляхецкага стану лічыліся юрыдычна фармальна роўнымі. Такая прымаўка яшчэ да сённяшняга дня ў польскай мове засталася: шляхціц на загродзе рувны ваяводзе. Хаця рэальнасці было не так. Бедны безземельны шляхціц быў пакорлівым слугой магната. І адзін такі шляхціц у 1652 годзе па жаданню магната Януша Радзівіла сарваў сейм, выказаўшы вот гэту формулу: «Я забараняю, я не згодны». Адным з самых вядомых ідэолагаў залатых вольнасцяў стаў Анджэй Максіміліан Фрэдра, львоўскі кашталян. Вось што ён пісаў у сярэдзіне 17-га стагоддзя пра права «liberum veto». У адваротным выпадку, калі б рашэнні прымаліся большасцю галасоў, мноства горшых перамагала б над меншасцю лепшых. І большасць палітычнага народа Рэчы Паспалітай верыла, што яны – самыя свабодныя грамадзяне Европы. Верыла, што правы свае патрэбна абараняць любой цаной. З часам права аднаго чалавека сарваць працу цэлага сойма стала сімвалам шляхецкай свабоды. Але дзе заканчваецца свабода і пачынаецца анархія? І гэта стала вельмі популярным у гістарыграфіі сучаснай. Пра гэта пішуць, асабліва ў расейскай, як прыклад шляхецкай анархіі. Да гэтага можна падыходзіць па-рознаму. Расейцам гэта не зразумела. Роўнасць хай сярод унутры стану шляхецкага. У расейцаў самы высокага паходжання князь быў халопам цара. І зусім іншая іерархія. Эфектыўнасць цэнтральнага кіравання. Цар сказаў, усім головы адсеклі. А тут нельга шляхціца судзіць без суда. Нікога. Это фармальная роўнасць адносна права. Але рэальна, канешна, механізм гэты быў згубны для прыняцця рашэнняў. З сярэдзіны 17-га да сярэдзіны 18-га стагоддзяў 73 адкрытых соймаў Рэчы Паспалітай было сарвана 37, фактычна палова. Аднак большасць шляхты і магнатаў не бачыла ў гэтым нічога дрэннага. Тыя ж, хто ўжо тады асуджаў такую сітуацыю, нічога не маглі змяніць. Цяпер з вышыні часу мы дакладна бачым, як свабода выбару незаўважна стала хваробай шляхецкага парламентарызму. Хваробай, што часта папросту паралізавала жыццё краіны, звязваючы рукі каралю і сенату. Менавіта права liberum veto неўзабаве стала самай моцнай зброяй магнатаў, якія пры слабой каралеўскай уладзе імкнуліся панаваць у краіне. Аднак доўгая гегемонія нейкага аднаго роду, сапегаў, радзівілаў, альбо пацаў ці іншых, была немагчымая.
Таму магнаты пачалі аб'ядноўвацца ў хаўрусы са шляхтай. А права свабода забароны скарыстоўвалася выключна як інструмент блакавання непажаданых для пэўнага палітычнага боку пастаноў. Залішне казаць, што дзяржаўнай карысці ў гэткай сітуацыі проста не магло быць. Але ў той час магнаты пачалі ўжо дбаць выключна пра карысць уласную. Соймавыя паседжанні нерэдка завершаліся збройнымі сутычкамі і нават забойствам палітычных апанентаў. Тое самае адбывалася на павятовых сойміках. Калі глядзіш тагачасныя малюнкі і гравюры на гэтую тэму, здаецца, заўсёды чуеш шабельны звон. Калі шляхціца, які крычаў «Вето», выкідалі ў дзверы, ён праз хвіліну вяртаўся ў залю праз вакно. Легендай стаў той полацкі удзельнік павятовага сойміку, які здолеў у залю паседжання вярнуцца праз камінны дымаход і зноў трыумфальна крыкнуць сваё «Вето». Улічваючы тое, што кожны з магнатаў фактычна меў сваё даволі вялікае войска і валодаў шэрагам аўтаномных і заўжды гатовых да абароны замкаў, непажаданыя каралеўскія указы увогуле можна было проста ігнараваць. Такая сітуацыя стала падмуркам складвання ў рэчыпаспалітай магнацкай алігархіі. Гэта значыць, асобныя магнацкія роды ў хаўрусе з залежнай ад іх шляхтай пачалі адыгрываць усё большую ролю ў палітычным жыцці краіны. Радзівілы, агінскія сапегі ды іншыя магнаты вялі паміж сабой сапраўдныя войны. І ў захаванні такога становішча былі безумоўна зацікаўленыя суседзі. У дамове 1764 года паміж Расіяй і Прусіяй утрымліваўся адпаведны пункт, які абавязваў падтрымліваць у Рэчы Паспалітай права ліберум вета. Гэта было адказам на спробы прагрэсіўных рэформаў. І трэба сказаць, што ўсё-такі пазней прыдумалі спосаб, як гэта ліберум вета абходзіць, не парушаючы права. Сейм проста абвяшаўся канфедэрацыяй і ў гэтым выпадку абавязвала большасць галасоў, а ніяка ліберум вета ўжо не функцыянавала. Гэта можна было абыходзіць. Іншая справа, што суседзі, асабліва расійская імперія, з увядзеннем войскаў дамагалася захавання ліберум вета. Да самага апошняга моманта, каб павялічыць анархію, каб не даць рэфармаваць краіну, каб рэшце яе падзяліць. Асабліва востра распачалася барацьба паміж алігархамі ў вялікім княстве літоўскім. Фактычна, нашае гаспадарства стаяла на парозе новай вайны, але на гэты раз вайны грамадзянскай.